адкапалі Каліноўская і тут пачалося. Это ўсё вот даволі дурныя заявы. У мяне сярэдняя адукацыя, тройчы выганялі з універа. А Лукашенко на адной сваёй нарадаў ён крычаў. Ну, я тебе скажу, чаму я гэты пук пусціў у наш эфір. Да, я сейчас как дам больно. Залатыя словы. Вітаю спадарства, я Валер Руселек, хтосьці ведае мяне як журналіста, хтосьці як блогера дарогу. Яшчэ дадам адразу, што у мяне сярэдняя адукацыя, тройчы выганялі з універа, таму нашыя з вами сустрэчы я буду старацца падмацоўваць экспертнай думкай. І сёння не вынятак, сёння разам са мной у студыі Сэнсу палітолог, эксперт Цэнтру еўрапейскай трансфармацыі Андрей Егораў. Андрей, я тебе вітаю. Добрый день, Валера. Вельмі рады тебе бачыць і вельмі рады, што спадарства, першая тэма, якую мы сёння закранем, мы з Андреем ужо абмяркоўвалі ў эфіры Белсату, спасылачку вы знойдзеце ў апісанні, гаворка, а там такая назва цікавая, як сарваць рэферэндум. І якраз сёння аб'яднаныя дэмакратычныя сілы на чале з Святланай Ціхановскай, яны апублікавалі гэтую адзіную стратэгію па тым, як себе паводзіць ввогуле з гэтым рэферэндумам. І у прыватнасці тут ёсць, гэта трэба прыйсці ўсё-таки на рэферэндум, хаця прызнаецца, што ён абсалютна незаконны, злачынны, падманны, таму удзельнічаць у ім, што прагаласуйце за, што вы прагаласуйце супраць, гэта не мае сэнсу. Адзінае, што мае сэнс, гэта, як яшчэ 29 кастрычніка мы з Андрэем абмяркоўвалі, гэта сарваць рэферэндум, зрабіць яго несапраўдным. Дзеля гэта прапаноўваецца ў дзень галасавання прыйсці на выбарчыя ўчасткі, паставіць крыжыкі насупраць усіх прапанаваных у бюлетэні варыянтаў. Дагэтуль мы памятаем, што чулі толькі пра тое, вы падтрымліваеце праект, прапанаваны Лукашэнкам, і вы не падтрымліваеце праект, больш там прынамсі не анансоўвалася, што штосьці будзе яшчэ. Дык вось, паставіць крыжыкі насупраць усіх прапанаваных варыянтаў і таксама закінуць вось у урну для галасавання гэтую паперчыну, гэты бюлетэнь. Андрей, як ты ввогуле да гэтай стратэгіі ставішся, ці у цябе вось штосьці тут пацяплела ад таго, што яшчэ 29 кастрычніка мы з тобой абмяркоўвалі, трэба сарваць, і тут вось дэмакратычныя сілы па вялікім рахунку гавораць пра тое ж самае. Якая твоя рэакцыя на гэта? Ну, я даволі пазітыўна гэта ўспрымаю, асабліва калі ўлічыць такі тры моманты, якія там прагучалі у гэтым звароце. Першае, што зрабіць рэферэндум несапраўдным, то бок фактычна гаворка ідзе пра зрыў рэферэндума, потым канстатацыя адносна таго, што сам гэты рэферэндум ён у гэтай сітуацыі немагчымы, ну і папросту злачынны, таму не трэба ў ім удзельнічаць у нейчым сапраўдным такім. І там жа ж гучыць такі заклік да супольных, скажем, дзеянняў, безадносна таго, як людзі там успрымаюць згоду, незгоду, самую тактыку зрыву. Давайте разам зробім яго несапраўдным, давайте вынесем вотум недаверу. То бок тут вырашаецца галоўная задача грамадскага супраціву, а менавіта не даць Лукашэнку магчымасці легітымізавацца праз гэты рэферэндум. Што это асноўная палітычная задача, якая была ў рэжыме падчас гэтага рэферэндума, гэта дабіцца сваёй легітымацыі. Калі ўсё атрымаецца, то гэта дэ-факта і будзе зрыў рэферэндуму. Яшчэ такі цікавы момант. Мне здаецца, вельмі важна, што выступілі многія ініцыятывы, многія штабы, ініцыятывы арганізацыі з адзінай стратэгіі паказалі па сутнасці адзінства, пра праблемы з якім гаварылася апошнім часам вельмі шмат. І мяне асабіста вельмі цешыць тое, што ёсць прынамсі гэты адзіны голас наконт тактыкі, стратэгіі дзеянняў. Але тут, канешне ж, паўстае пытанне, як дасягнуць адзінства на агул сярод прыхільнікаў пераменаў, а таксама людзей, якія выступаюць супраць Лукашэнкі, таму што мы ведаем, што
ёсць розныя актыўныя пазіцыі. Адна з іх гэта не ўдзельнічаць у рэферэндуме на агул, байкатаваць яго. І я асабіста з маральнага гледзяшча абсалютна разумею такую пазіцыю, тому што яе я прытрымліваўся асабіста ў 2020 годзе, калі і публічна у тым ліку гаварыў пра тое, што навошта саўдзельнічаць у злачынстве. Ёсць такая пазіцыя, хаця, канешне, знак роўнасці паміж выбарамі прэзідэнцкімі і рэферэндумам ставіць нельга, таму што калі мы гаворым пра выбары, то там хаця б тэарэтычна ёсць магчымасць змены ўлады. То бок, умоўна, Ярмошына штосьці стрэльнула ў галаву, яна збрэндзіла і в выніку напісала ўсё-такі праўду у канчатковым гэтым пратаколе. Хаця б тэарэтычна, 1 мільярдная частка гэта шансу ёсць. А у сітуацыі з рэферэндумам, незалежна ад таго, што ты будзеш і як будзеш рабіць, Лукашенка не сыходзіць. З аднаго боку, напрыклад, прагаласавалі, альбо ён там сфальшаваў, ён скажа, вось вы падтрымалі мае прапановы, в прынцыпе, гэта тое, што вось я вам гаварыў раней, і вось наше народнае адзінства, і вось, калі ласка, все будзе. Калі не, што ж, вы не захацелі, значыць, працуем далей, і так далей, значыць, супраць чаго вы пратэставалі, якія вам перамены патрэбны, і так далей. Сёння у гэтай сітуацыі, калі ёсць агучаная вось гэта адзіная стратэгія ад дэмакратычных сілаў на чале з Ціханаўскай, як дасягнуць нам вось адзінства сярод саміх беларусаў, як і што трэба сказаць прыхільнікам вось гэтай маральнай пазіцыі, не ўдзелу на агул у нейкім палітычным жыцці, таму што гэта злачынства, што з гэтымі людзьмі рабіць? І што рабіць, каб гэтая пазіцыя не стала настолькі папулярная, што тады вось гэтая адзіная стратэгія не будзе мець ніякага сэнсу? Я б удакладніў, што, па-першае, тут няма стратэгіі. Самой па сабе стратэгіі ў дэмакратычных сілаў як не было, так і няма. Зараз мы маем дамоўленасць асноўных палітычных сіл. Конечно, это добра, што яны выступаюць з адзінай кампаніяй пра рэферэндум, і ў прынцыпе яны выступаюць такім рэчышчы зрыву гэтага рэферэндума, зрабіць яго несапраўдным. Гэта ўсё окей. Але гэта не вырашае, ў прынцыпе, асноўнай праблемы таго, як дзейнічаць у наступны перыяд. Бо рэферэндум гэта адна з значных падзеяў, якая прыцягвае увагу грамадства. Яна вельмі важная для беларускага рэжыму была. І зноў-такі гэта такі шанец для беларускага грамадства, зноў-такі пракаціць рэжым, то бок не даць яму чарговы раз грамадства мусіць пацвердзіць сітуацыю, што мы да сённяшняга часу не згодны, ніякія кампаніі масавай мабілізацыі, якія патрэбны ўлады, яны не пракатваюць, больш усё трэба дамаўляцца, інакш ён не ўзновіць там сваю легітымнасць праз гэта. Таму гэта добра, адсутнасць стратэгіі гэта дрэнна і няма, і асноўныя тэндэнцыі цэнтрабежныя там сярод дэмакратычных сілаў захоўваюцца. Вось я думаю, што падчас вось гэтай кампаніі ёсць такі нюанс, скажем так, які мяне непакоіць. Это такія даволі дурныя заявы некаторых лідараў пра тое, што гэта новы шанс на перамены. Бляха, халера, якія шансы на перамены у сітуацыі татальнай дэмабілізацыі ў краіне. То бок за кошт гэтага, вось гэтага стану грамадства, калі мы не згодныя, але не гатовыя да масавай мабілізацыі, не бачым тым больш у гэтым, як правільна заўважаная нейкай такой значнай падзеі, як там прэзідэнцкія выбары, то мы не можам яе скарыстаць для таго, каб перкуліць сітуацыю. Таму ніякай там масавай мабілізацыі, ніякага новага шансу. Это ўсё даволі дурныя заявы. І калі ў гэтым кірунку будзе развівацца сітуацыя далей пад гэту кампанію, то бок выкарыстаць яе як новую мабілізацыю і зноў там паспрабаваць, як у мінулым годзе зарганізаваць гарачую вясну, то это абсолютно утопічная дурная ідэя. Добра, тады мы што атрымліваем? Сёння, заўтра, паслязаўтра усе незалежныя медыа
перадрукуюць вось гэта паведамленне пра адзіную стратэгію па рэферэндуме. Адбудзецца некалькі размоваў, некалькі абмеркаванняў. І далей да лютага што рабіць? Да лютага шмат чаго трэба рабіць, бо сістэма арганізацыі рэферэндума, яна прыкладна падобная да сістэмы арганізацыі выбараў. Каб зацвердзіць тое, што гэты рэферэндум не сапраўдны, мы мусім забяспечыць магчымасць паказаць грамадству публічна, што гэта сапраўды рэферэндум не адбыўся. А для гэтага трэба, каб у ідэале людзі былі ў камісіях, у ідэале, каб працавала назіранне, каб грамадская ўвага была прыцягнута да гэтага, каб на сімвалічным узроўні было нешта, што дае людзям зразумець, што нас шмат, зноў тых, хто не згодны з гэтым. Магчыма, тут трэба шукаць спосабы, скажем так, ціску на выбарчыя камісіі, каб яны рэгістравалі сапраўдныя вынікі, якія дасягнуты. Як нереально. У свой час, выступаючы за байкот з кампаніяй «Свежы ветер», мы разумелі, што выбары ідуць, людзі ўсё роўна прыйдуць пры такім узроўні папулярнасці кандыдатаў на выбары, але ўсё ж такі наша галоўная ідэя была дэлегітымацыя праз выбары, праз гэтую сітуацыю, хутчэй выбараў, не пра самі выбары, бо мы апелявалі больш да байкоту гэтых выбараў, але сэнс не ў самім байкоце быў, а ў дэлегітымацыю Лукашенка, сарваць гэтае галасаванне, сарваць пацверджанне легітымнасці. Прыкладна задачы падобныя, не такія, але падобныя, і тады мы знайшлі да сябе заняцце, тады мы пісалі такія лісты сябрам выбарчых камісіяў з такім вельмі простым тэкстам. Дарагія сябры камісіяў, мы ведаем, што вы ўжо неаднаразова ўдзельнічалі ў выбарах, выбары фальсіфікуюцца, а гэта злачыннае ўсё ж такі дзеянне, і калі вас прымушаюць зрабіць тое, што вашае сумленне не дазваляе рабіць, то вы, калі ласка, патрабуйце пісьмовых загадаў, альбо паведамляйце нам пра такія выпадкі. І што, быў нейкі вынік? Быў вынік. Па-першае, Лукашенко на адной сваёй нарадаў ён крычаў проста, што мы дадзім па рукам усіх, хто цісне на камісіі, на сябраў камісіі, мы ўсіх іх абаронім, і ведаю я гэтых ветрадуяў. Гэта было нават на самым высокім узроўні. Потым, калі кіберпартызаны ўскрылі базу скаргаў, то мы бачылі даволі шмат скаргаў на тыя нашыя лісты ад сябраў выбарчых камісіях. То есть гэта іх непакоіла. І мы пісалі ім яшчэ па месцу працы, бо это была адзіная магчымасць іх ідэнтыфікаваць. Зараз у нас значна больш магчымасцяў ідэнтыфікаваць людзей. Добра, мы будзем зноў ім пісаць, непакоіць іх, але непакоіць і спыніць трошкі розныя рэчы. Канешне, трошкі розныя, але вось гэтая мурашыная тактыка, дзе кожная група ўдзельнічае ў агульным працэсе, яна можа мець свае вынікі і сваю карысць. Тут трэба разумець, што і тыя людзі, якія сёння кажуць, што, напрыклад, тыя ж група супраціў, кіберпартызаны, якія ясна заявілі пра байкот і падтрыманне гэтай пазіцыі, што яны ў сэнсе агульнай задачы зрабіць рэферэндум несапраўдным, яны супадаюць. І трэба, каб гэтыя групы ўсе знайшлі сваё месца ў гэтым агульным грамадскім працэсе па недапушчэнню правядзення гэтага рэферэндуму. Вось ключавыя словы, пра якія я хацеў таксама удакладніць, таму што нездарма ўсё-такі згадваў нашу размову на Белсаце з табой, як сарваць рэферэндум, то бок не зрабіць яго, што не адбыўся, альбо несапраўдны, а не дапусціць яго правядзення. Вось наколькі вось гэтая пазіцыя рэальная. І вось тут цікава, што ты згадаў якраз кіберпартызанаў і іх магчымасці. Так можа, сапраўды ёсць сэнс, да прыкладу, у тым, каб тыя ж кіберпартызаны ўзялі, зламалі ўсе магчымыя базы, звязаныя з выбарчым працэсам, і такім чынам сарвалі само правядзенне гэтага злачыннага мерапрыемства. Гэта можа цалкам упісвацца ў агульную стратэгію грамадства і дэмакратычных сілаў па адносінах да гэтага рэферэндуму.
Это тое, пра што можам мы тут сказаць, а палітыкі публічна... Гэта могуць сказаць кіберпартызаны самі, можам мы тут паразмаўляць пра гэта як пра тэарэтычную магчымасць, так, але дэмакратычныя сілы хутчэй не могуць заклікаць да такіх дзеянняў, ну, але прынамсі зноў-такі я падкрэсліваю, што агульная стратэгія ў тым, як яна сфармуляваная, вось агульная стратэгія кампаніі гэтай па рэферэндуме, яна дазваляе самым розным групам укладацца з такога тыпу, нават там больш радыкальнымі дзеяннямі ў гэтую сітуацыю. Ну, яшчэ цікава тут ўсё ж такі ну, не замарочвацца на легалісцкіх нюансах гэтага рэферэндуму. Мы там вот паставім 2 крыжыка і гэтым сарвем рэферэндум, таму што у нас будзе большасць, бла-бла-бла, як бы яны нічога не змогуць зрабіць. Вот ніфіга, канешне, яны намалююць усё, што трэба, яўку намалююць, калі трэба, і галасаванне, якое трэба, і ўсё, што заўгодна будзе ў гэтым рэферэндуме выкарыстана, проста каб паказаць тыя вынікі, якія ім патрэбны, яны іх пакажуць. Але ў гэтым моманце тактыка мусіць быць прастроена так, каб грамадства бачыла несапраўднасць гэтых махінацыяў, так, як яно пабачыла відавочна гэта падчас выбараў у мінулым годзе. І гэта, я думаю, што магчыма зрабіць. І тады атрымліваецца, што вось гэтая стратэгія, агучная стратэгія, гэта хутчэй не стратэгія, а адзін толькі з пунктаў вось гэтай няіснай стратэгіі, але которая магла бы быць, гэта гульня ў доўгую насамрэч. Таму што 20-й год, калі быў вось гэты народны ўздым, і здавалася, все, мільёны там супраць Лукашэнкі, і дзе гэтыя мільёны зараз, і як бы хтосьці з'ехаў, хтосьці стаіўся, але ёсць вялікая частка людзей, і пра гэта, дарэчы, наколькі я разумею, сведчаць нейкія даследаванні апошнія пра то, што ўсё-такі трошкі інтарэс, зацікаўленасць да палітычнага жыцця, яна спадае. Яшчэ там не вельмі моцна, але патрошачкі гэты вось нейкі адкат як бы ёсць. І тады сапраўды агульнай стратэгіяй можа стаць выхоўванне актыўных грамадзянаў па вялікім рахунку ў Беларусі. Гэта, і тут якраз, вось, дарэчы, байкот не вельмі пасуе, а пасуюць усялякія актыўныя дзеянні замест сядзення на канапе. Праз рэферэндум, праз нейкія іншыя кампаніі, праз нейкія іншыя дзеянні выхоўваць у Беларусі актыўных грамадзянаў. Наколькі, на твою думку, вось такая стратэгія магла быць рэальна, альбо яна ўсё-такі такая, ну, больш утапічная, і не гэтым трэба займацца? Не люблю вот это падыход выхоўваць актыўных грамадзянаў, там вот это выхаванне, выхавацельства, вот это нешта ад школы нагадвае, там, дзе нас выхоўвалі там быць там добрымі грамадзянамі. Я спрабую знайсці хоць нейкую стратэгію. Піянерамі. Ну, у агульным сэнсе стратэгія палягае на там грамадскім супраціве, да? То бок вот ёсць актыўнасць, ёсць энергія, вот заўсёды самым нават там людажэрным, там аўтарытарным, там таталітарным рэжымам там патрэбная масавая падтрымка, да? Яны абапіраюцца на гэтую масавую падтрымку. І грамадства, калі яно пазбаўляе улады гэтай сваёй падтрымкі, проста не ўдзельнічае у іхніх там рытуалах, не ўдзельнічае ў іхніх ідэалагічных мерапрыемствах, яно зрывае тое, што ім вельмі патрэбнае як бы зрабіць. Это ёсць, ну, механіка гэтага грамадскага супраціву. Сыход ад дзяржавы? Сыход ад дзяржавы, выбудоўванне ўласных як бы інстытутаў, гэта кшталтаванне як бы ўласных формаў самаарганізацыі якоїсь. У гэтым няма, ну, вот выхоўвання ў сэнсе, што мы там прыходзім там і там какосьці вучым як правільна, да? А просто як бы людзі самі ўжо, здаецца, даволі ясна зразумелі, чым ёсць правільнае, чым ёсць неправільнае. Асабліва мяне, ну, вот так
ну, не здзіўляла, радавала, хутчэй, гэтае ўспрыняцце вось этой фразы, ну, вы же разумееце, да? Ну, вы ж понимаете, да? Мне так подрывае заўсёды. І людзі раптам пасля жніўня там 20-го года яны кажу, не, мы не разумеем. І это вот такая нормальная беларуская тупасць можа быць у гэтым сэнсе. Ну, вы же понимаете? Не, я не разумею. Патлумачце, праговорите услых ваши злочинные намеры. А можете письмово? И вот это вот, и причем, ну, вот такая... Боятся лукашисты паперак. Боятся паперак, боятся таких паводзінаў, боятся, что як бы бацькі ў школах не будуць як бы даваць ім неабходную энергію там для того, каб пісаць гэтыя справаздачы і гэтак далей. Ну і вось гэта мусіць распаўсюджвацца як такая, ну, вот, форма грамадскага супраціву там і жыцця. Конечно, сюды упісваецца, ну, такі у агульным сэнсе там грамадзянская адукацыя, да? Вось калі там у свой час там у 80-е гады у Польшчы там існаваў там летучы універсітэт, які мы ў Беларусі таксама пераносілі прыкладна з гэтымі там як бы ідэямі, што, ну, калі мы не можам займацца актыўнай палітычнай як бы дзейнасцю, то адна з страховей, то это самаадукацыя, самазахаванне, захаванне сваёй ідэнтычнасці, захаванне грамадзянскай ідэнтычнасці. І гэта, ну, вось адукацыя, бо калі мы будзем, то як бы у нас будзе шанс змяніць сітуацыю. Калі нас не застанецца ў гэтай сітуацыі, тады ў нас ніколі не будзе шансу на нейкія змены. Золотые слова. Ты говоришь, а у меня ажно як бальзам, ведаеш, вот тут внутри расцікаецца, вот, наколькі супадае з тым, што, вот, напрыклад, я казаў, Мікола Дзядок, мы разам у супольных стрімах гаварылі пра гэта, там, памятаю, у 19-м годзе мы зрабілі там наш першы супольны стрім, мы гаварылі пра патрэбу вось фармавання гэтых лакальных супольнасцяў, мы гаварылі пра сыход, па сутнасці, ад дзяржавы, ад дзяржаўных паслугаў да прыватных, калі ты можаш ісці там не ў дзяржаўную цырульню, а у вас на раёне ёсць хтосьці свой цырульнік, схадзілі пі да яго, ён атрымае гэтыя грошы. Вось гэта ж робіцца, і прычым сённяшні лічбавы свет, ён дазваляе рабіць некаторыя рэчы масава, тое, як мы не маглі нават і марыць, як бы раней. І тое, што голас робіць з вось гэтай медыцынскімі паслугамі альбо юрыдычнымі паслугамі, дзе дазваляе арганізоўваць гэта там пір-ту-пір там онлайн, то гэта вось альтэрнатыўная як бы сістэма для вось дзяржаўнай там сферы паслугаў. Яна дае магчымасць і нам як бы ім карыстацца, як бы, і каб грошы цыркулявалі паміж сабой, сувязі гэты мацаваліся. І відавочна гэта, ну, такая вельмі добрая для вось, ну, такі кшталтавання незалежнасці грамадства, для вось, ну, такой асэнсавання сваёй незалежнасці вельмі важная рэч. Ёсць, наколькі я памятаю, свае бай партал такі ёсць, это вот такі піянер вось у гэтым кірунку фармавання свайго прыязнага там бізнесу, прыватных паслугаў, каб адзін адному дапамагалі. Выбачаюся, і ёсць зараз вось мапка, ствараецца вось гэта аплікацыя Цэнтрам беларускай салідарнасці. Я спадзяюся, мы заклеім таксама ў апісанні гэтыя спасылкі. Спадарства, пашукайце свае бай, а таксама аплікацыя мапка, якраз там вось тое, пра што мы з Андрэем зараз абмяркоўваем. Калі паслугі нейкія можна, ну, замяняць вось дзяржаўныя на прыватныя, на свае. І гэта сапраўды вельмі, вельмі важна. Між тым, калі вяртацца да самога рэферэндума, два моманты хацелася б яшчэ тут удакладніць. Першае, гэта за гэты час ці ёсць сэнс аб'яднаным дэмакратычным сілам, акрамя працы ўнутры, вось давядзення да людзей, аб'яднання і так далей, неяк асобна працаваць з Захадам, который б яшчэ да правядзення гэтага рэферэндуму сказаў, мы ніколі яго не прызнаем, таму што яго ладзіць чалавек, якого ніхто не прызнае прэзідэнтам. Альбо ў гэтым не мае сэнсу там неяк асобна пра гэта гаварыць, бо Захад, в прынцыпе, і так Лукашэнку не прызнае нікім, адпаведна, наўрад ці рэферэндум прызнае.
Ну, Ёсць сэнс, я няма? так думаю, што ўсё роўна ўсё, што вырашальнае адбываецца, яно адбываецца ўнутры Беларусі. То бок гэты Згодны. знешні кантэкст ён можа спрыяць, можа быць спрыяльным для нас, неспрыяльным. Конечно, ён будзе спрыяльным, калі там захад не падтрымае. Пакуль што кансэнсус тут такі, што захад не надта імкнецца да легітымізацыі Лукашенка і прызнання яго прэзідэнтам. І я не думаю, што пры тэмпах таго, як на захадзе прымаюцца рашэнні, там узгадняюцца Напэўна, гэта ўжо такі ўнутры... Яны нават калі б вельмі хацелі, то не паспелі, потому як думаю, што Ну, напэўна, гэта ўжо такія больш нюансы. Галоўнае, што захад у чым супадае з беларускім народам, гэта ў тым, што Лукашенко гэта злачынца, гэта нелегітымны кіраўнік Беларусі, і в прынцыпе, ну, як бы і ўсё астатняе все-таки больш унутрынацыянальныя нюансы. Між тым, тут жа, вось, калі мы гаварылі там пра адсутнасць стратэгіі, тактыкі, яшчэ адзін момант прагучаў, я сабе адзначыў адмыслова. Ініцыятыва пакуль што атрымліваецца за Лукашэнкам. У 2020 годзе быў такі цудоўны перыяд, калі Лукашенко мусіў рэагаваць і бегаў там і паўтараў тэзісы, якія накідваліся пратэстоўцамі, і гэта ён рэагаваў. А ініцыятыва, ну, за кім ініцыятыва, той па сутнасці і ў моцнай пазіцыі, той як бы бліжэйшы да нейкай перамогі. Ну, мне так здаецца, гэта відавочныя рэчы. Тут жа з гэтым рэферэндумам, і не толькі з ім, дарэчы, той жа мігранцкі крызіс, не ведаю, ці паспеем яго ўзгадваць, таксама можна сказаць, калі ёсць асобная аўдыторыя па-за Беларусю, ёсць жа і аўдыторыя ўнутры Беларусі, калі задурваецца абсалютна галава, вось, калі ласка, ён толькі накідвае, а вы, беларусы, не займаецеся там праблемамі, якія сапраўды актуальныя, важныя. Гэта там нелегітымная ўлада, гэта рэпрэсіі, гэта палітвязні, гэта эканамічны капец, гэта ковід, гэтак далей. А вы давайте вот абмяркоўваеце там зараз рэферэндум, вот давайте, што там з мігрантамі, хто там з Сірыі, хто там з Іраку, і хто меў рацыю, польскія памежнікі ці мігранты у гэтых сутычках і так далей. У пэўным сэнсе Лукашенко якраз ініцыюе, накідвае на гэты вентылятар, а супрацьлеглы бок, дэмакратычныя сілы і грамадства пастаўленыя ў сітуацыю, калі вымушаны рэагаваць на гэта. Нават калі ўзяць вось гэтую стратэгію адзіную, якую сёння агучылі, это ж таксама рэакцыя на ініцыятыву Лукашэнкі правядзення рэферэндума. Ці можна тут неяк пераламіць сітуацыю і самім стаць ініцыятарамі зноўку, як гэта было ў 2020 годзе? Ёсць сэнс, няма? Тут няма такого у меня адназначнага адказу на гэта. То бок дрэнныя навіны заключаюцца ў тым, што зараз вельмі складана вярнуць тое, што было ў 2020 годзе. То бок мы не можам апераджаць гэтую сітуацыю, таму што пасля рэвалюцыі наступіла контррэвалюцыя, дзе ўлады поўнасцю кантралююць тое, што адбываецца ў краіне ў палітычным сэнсе. То бок дэ-факта утрымліваюць уладу і захавалі гэтую сваю уладу, утрымалі яе ў сваіх руках, канешне, за кошт брутальнага ўжывання сілы і такога надзвычайнага становішча, якое яны ўвялі краіне. Але дэ-факта сітуацыя выглядае так. І я яшчэ памятаю, там у 2020 годзе там былі часы, калі там Ціханаўская канкуравала за грамадскую увагу людзей, там апераджала часам там Лукашенко са сваімі хадамі, заявамі, але зараз пры вось такім стане, як ён ёсць як Беларусі, наўрад ці гэтыя часы хутка вярнуцца, прынамсі да наступлення нейкай новай сітуацыі, дзе стане магчымай грамадская мабілізацыя, дзе гэтая грамадская энергія можа быць скарыстаная для палітычных зменаў, калі вось гэты палітычны крызіс ці вось такі новы рэвалюцыйны пад'ём стане мажлівым. Таму вот думаць пра тое, што мы можам згенераваць нейкія такія рэчы, якія б задавалі парадак дня як бы для краіны ў той сітуацыі, калі мы
адсунутыя як бы ад фактычнага кантролю там за ўладай і палітыкай як бы у Беларусі ну складана да. Вот тое што не трэба рабіць это дакладна не трэба гуляць у гульню навязаную самім Лукашэнкам то бок вот зрыў рэферэндуму гэта артаганальная стратэгія да. Мы не робім тое што як бы мы робім каб ты не зрабіў так мы робім каб ты не зрабіў да. Мы не падтрымліваем як грамадства гэтую гульню то бок палітычны каляндар усталёўваюць яны ўсё ж такі бо вот такая палітычная як бы сітуацыя але не рабіць тое што яны хочуць каб мы рабілі гэта як бы тое што мы можам да. Вось тут зараз ну, дастаткова адэкватная рэакцыя на гэты рэферэндум але у стратэгічным сэнсе канешне як бы трэба мець ну такую артаганальную стратэгію таксама да таго што як бы робіць улады і наш палітычны календар мусіць выбудоўвацца з нашых уласных уяўленняў таго што трэба рабіць да. І тут трэба мець генеральна іншыя мэты да. Таму вот тое што мы прасоўваем там за Владзімірам Мацкевічам гэта ідэя устаноўчага сходу да. Вось калі мы маем на мэце устаноўчы сход як пераўсталяванне дзяржавы беларускай да, то для нас усе астатнія падзеі якія будуць у палітычным календары яны набываюць своеасаблівае значэнне потому что окей мы зрываем рэферэндум для чаго бо мы маем перспектыву устаноўчага схода гэты рэферэндум не легітымны як бы злачынны тому что ён тычыцца канстытуцыі пераўсталявання дзяржавы але ў такой форме гэта не робіцца яно робіцца інакш а як нам туды прыйсці ну і тады мы адкручваем як бы ад той як бы стратэгіі да гэтай ты гаворыш пра наяўнасць стратэгіі і у нас з'яўляецца нейкі уласны план да і вось тады калі у нас з'яўляецца гэты уласны план да то тады мы можам штосьці ў пэўны час зручны для нас час навязаць але палітыка гэта там ну як кажуць мастацтва магчымага так то бок некаторымі сітуацыі мы можам скарыстацца але мы ніколі не ведаем калі гэтыя сітуацыі як бы прыйдуць да? Таму стратэгія гэта тое што дазваляе нам калі яна ёсць потым карыстацца такімі сітуацыямі якія з'яўляюцца ў палітычным полі Я тебе толькі рэмарачку і мы пойдзем далей тым больш тэмы звязаныя па сутнасці працягнем рэмарачку наконт таго што ты кажаш што не верыш, што сітуацыя можа вельмі хутка паўтарыцца 2020 года. Я з тобой цалкам згодны, таму што трэба азначыць тое, пра што ўсе забываюцца. Насамрэч, сітуацыя 2020 года гэта не падзеі нейкага аднаго трыгера, нават выбараў. Гэта не падзеі аднаго месяца. Гэта падзеі, которые ішлі нават гадамі, падрыхтоўвалі гэтую сітуацыю. Па-першае, адносна спакойны ў плане рэпрэсіяў папярэднія гады яны далі магчымасць нарасціць масу людзей, якія маюць сімпатыі да нацыянальнага, да незалежнага. Усе мы гэта бачылі ў 2020 годзе, калі раптам усе мітынгі, нягледзячы на заклікі тагачасных арганізатараў мітынгаў, раптам расквілі нацыянальная сімволіка і так далей. І народ тады паказаў, што мы за Беларусь, за незалежнасць. Для гэта трэба было вельмі шмат часу. Таксама з 19-го, прынамсі, года, зноўку ж там тэма незалежнасці, абароны незалежнасці, згаданая кампанія «Свежы ветер». Нават пахаванне Кастуся Каліноўскага, што потым ператварылася ў нават такі жарт, адкапалі Каліноўскага і тут пачалося. Вось. Таксама, канешне ж, нельга не згадаць рэвалюцыйныя для Беларусі паездкі Сергея Ціхановскага па рэгіёнах. Ён пачаў рабіць тое, чаго не рабіла апазіцыя ўсе гэтыя гады, прынамсі ў такой форме і ў такіх маштабах. І гэта абсалютна сарвала дах і папросту змешала карты і дала ўрэшце голас народу. Уласна народ паглядзеў, што мы, аказваецца, ёсць, на нас, аказваецца, звярнулі ўвагу. І наш голас таксама чутно. І ад гэтага мы пачалі бачыць, што нас сапраўды вельмі шмат. І потым ужо быў 2020 год, дзе таксама быў шэраг падзеяў. То бок сітуацыя 2020 года з галоўным трыгерам выбары, она ўсё роўна рыхтавалася, канешне. І зараз будзе трыгер, не будзе, але рыхтаваць гэтую сітуацыю,
гэта, канешне, трэба і не чакаць папросту на канапе. Добра, калі не супраць, я б хацеў тады наступную тэму абмеркаваць, хаця яна ў працяг гэтай, бо гаворка якраз пра праект Канстытуцыі. Напярэдадні якраз у Менску адбылося трэцяе паседжанне этой Лукашэнкавай камісіі па канстытуцыйнай рэформе, і кіраўнік адміністрацыі дыктатара Сергіенка паабяцаў вынесці праект Канстытуцыі на ўсенароднае абмеркаванне на пачатку снежня. Гэта вось такая навіна апошніх дзён. Таксама он дадаў, што будзе зменена 77 артыкулаў Канстытуцыі, таксама прэамбула з'явіцца, новы раздзел аб усебеларускім народным сходзе. Ну і раней таксама паведамлялася, што гэтыя змены закрануць практычна ўсе раздзелы Канстытуцыі. І вось тут, калі ты мне дазволіш, я такі малюпасенькі зраблю экскурс у гісторыю заакіянскую. Усім вядомая Канстытуцыя ЗША, якая не змянялася больш за 200 гадоў, я сёння падлічыў адмыслова 234 гады. Она была прынята 17 верасня 1787 года. Канешне, былі нейкія дадатковыя змены, гэта ўсё называецца папраўкі. За гэтыя 234 гады 27 паправак, яны не ўвайшлі ў асноўны тэкст амерыканскай канстытуцыі, яны публікуюцца асобна, яны так і называюцца папраўкі. А калі браць Беларусь, сучасную гісторыю нашай краіны, маем 1994 год канстытуцыі і маем две змены. 96 год гэта замацаванне вынікаў рэферэндума 95 года, там было ўзмацненне прэзідэнцкай улады, там ён сабе набраў тое можа змяняць гэта і гэтак далей. І таксама замацаванне за расійскай мовай статусу дзяржаўнай мовы. І таксама 2004 год, гэта прыбіранне вось гэтых двух тэрмінаў прэзідэнцкіх. Лукашенко сам сабе дазволіў перабірацца колькі заўгодна разоў. І тут, канешне ж, пытанне, вось навошта Лукашенку столькі разоў змяняць гэтую канстытуцыю. Ну, там літаральна вось раз, там зноў, зараз он кажа, наспелі зноў нейкія патрэбы ў этой канстытуцыі. Я не памятаю, каб людзі задаваліся пытаннямі, каб у медыа гучала, што наша канстытуцыя не адпавядае рэаліям, нам тэрмінова трэба яе змяніць. На твою думку, для чаго Лукашенку гэтыя ўвогуле змены патрэбны? Ну, Лукашенку гэта заўсёды патрэбна для вырашэння нейкіх сваіх задачаў па ўтрыманню ўлады. І тут вось для гэтага гэта выкарыстоўваць. Асноўная такая рэч, якая цісне на Лукашенку, ці нават не на Лукашенку самога, а на беларускі палітычны рэжым, гэта неабходнасць вырашэння задачы транзіту. То бок чалавек стары, як бы ўсё ж такі ўжо і як бы здароўе як бы не тое, энергіі паменіла, як бы ясна ўжо, што трэба як бы маладым дарогу даваць, як бы якія хіба настойваюць на тым, што пара б ужо і даваць як бы можа, бо ім трэба гарантаваць працягваць гэтага рэжыму. То бок у іх ёсць унутраны ціск, які падштурхоўвае іх да як бы неабходнасці трансфармацыю. Але вось гэтая канстытуцыя, якую Лукашенко для сябе зрабіў у 96-м годзе і потым яшчэ трошачкі там дарабіў у 2004 годзе, яна не вырашае задачы транзіту, то бок яна не задавальняе самога Лукашенко як транзітная. Да, калісьці можна прыгадаць там байку пра Ханса Георга Віка, якому Лукашенко казаў, што вот гэтая канстытуцыя толькі для мяне, нікому іншаму я яе не аддам. Да? Занадта там царскія паўнамоцтвы. Да, царскія паўнамоцтвы. Да. Таму неякі трэба там механіку транзіту прыдумаць пры тым, каб ён і захоўваў уладу, але як бы аператыўнае кіраванне аддавалася нейкаму іншаму, і гаранты былі б такія, каб ён меў мажлівасці тыя, скажем так, маладыя
паслядоўнікі рэжыму мелі гарантыі таго, што яны захаваюць уладу, і гэта будзе там, ну, як бы устойлівая, як бы, сістэма пераходу. Тут. Ну, вось гэта ўнутраны ціск гэтай сістэмы палітычнай, якая вымушае іх шукаць нейкія такія падыходы. Ну, акрамя гэтага, ну, вось і канстытуцыя, і гэты канстытуцыйны працэс увесь у 20-м годзе ён набыў там іншае гучанне у сувязі з палітычным крызісам, дзе гэты канстытуцыйны працэс проста разглядаецца як сродак вырашэння пытання легітымацыі Лукашенка. Да? І тут і вот эта канстытуцыя, абмеркаванне канстытуцыі, гэтыя грамадскія абмеркаванні, якія былі па ўнясенню зменаў, потым зараз новыя абмеркаванні, якія будуць уже па тэксту. Грамадскіх не было. Былі ж да круглыя сталы ў рэгіёнах, нават дзе людзі абмяркоўвалі, а якія прапановы там, ну ясна, ну сімуляцыя ж була, ну вот не было, почекай, ты зараз працягнеш, ну я просто нагадаю, 94-й год, Конституція, вось там былі народныя абмеркаванні, бо праекты абмяркоўваліся ў 91-м годзе, 92-м годзе, 93-м годзе, то бок праекты публікаваліся і абмяркоўваліся. Зараз все эти круглые столы, хоть на одним з іх проект был, не было. Они дагэтуль не маюць гэта проекту. Они абмяркоўваюць, што бы нам унесці. Там РПЦ, там штосьці там сваё і так далее. Ясна, это сімуляцыя грамадскага ўдзелу і ніякія паўнавартасныя грамадскія абмеркаванні. Але нават гэтая сімуляцыя, як бы яму трэба зараз просто для забеспячэння, нібыта людзі ўдзельнічаюць у там вось пераўсталяванні. Прыкладванне адказнасці таксама. Не, гэта забеспячэнне легітымацыі. Бо трэба, каб гэта людзі, як бы, рабілі. Бо канстытуцыйны лад гэта не тое, што змяняе, як бы, Лукашенка. Гэта тое, што змяняецца для ўсіх. Гэта агульная справа, рэспубліка. І, ну, просто так, ну, памяняць без сімуляцыі грамадскага прызнання гэтага, гэта, ну, як бы, небяспечна. Яно так, як бы, не працуе. Калі людзі ў гэта не павераць, як бы, то яно будзе барахліць. А ім не трэба, каб ну, барахліла. Да? Ім трэба, каб яно функцыянавала. У гэтым-то і праблема. І як бы, для нас гэта, ну, нармальная сітуацыя шанец. Ну, я яшчэ адзін тут момант закрану, да? Што як бы, наша беларуская канстытуцыя ў 94-м годзе як бы, далі не была зробленая нармальна. Там, да? То бок, вот калі Злучаныя Штаты, як бы, прыгадваем, там як бы, быў там спецыяльны канстытуцыйны працэс, як бы, і як бы, устаноўчы сход, філадельфійскі канвент там, і іншае, як бы, што прывяло да стварэння тэксту канстытуцыі. Былі заснавальнікі канстытуцыі. Наша канстытуцыя 94-го года да сённяшняга часу як бы, вот, ну, это такі калектыўны працэс стварэння без там, вот, мы не у школе не написано, хто як бы написал Конституцию там 94-го года, там, а змены 96-го года увогуле там напал ананімныя там зараз і сёння, да, як бы ніхто не несе адказнасць за гэта. І сам працэс як бы і нават з'яўлення дэмакратычнай канстытуцыі 94-го года быў у значнай ступені хібны, як і сама канстытуцыя, якая ў значнай ступені ну, не задавальняла дастатковым інтарэсам балансу уладаў, што і было скарыстана Лукашэнкам для канстытуцыйнага пераварота. Бо ў значнай ступені тую канстытуцыю, так бы мовіць, пісалі пад Кебіча. Як бы ці там групы ўплывалі, каб яна была такой. Таму я скептычна адношуся да тэзы вяртання Канстытуцыі 96-го года, думаючы пра тое, што 94-го года, так, думаючы пра тое, што трэба ўсё ж такі новую канстытуцыю, а вось тая канстытуцыя, якая мусіць з'явіцца да выбараў, яна можа быць, ну, нейкай пераходнай канстытуцыяй, альбо гэта мусіць проста быць часовы ўрад, як бы, і паралельная праца. А чым ён будзе кіравацца часовы ўрад? Яким основным документом? Революційною метазгодністю. Ну, это ж такое поняття. Ну, якби так. Тут якби зникають питання, але ну, у Польщі у свій час там узгадняли таку малую конституцію, да? Може бути некий переходний закон, який, ну, там, декларація домовленості боков там, при політичному переходному процесі о повномоцтвах переходного парламенту. І ця декларація там набуває часовий конституційний статус, і якби і покуль працює установчий
устаноўчы сход як бы вот жыве гэты часовы ўрад, да? Як толькі канстытуцыйны устаноўчы сход закончвае працу, скончваюцца паўнамоцтвы і часового ўраду, і, напрыклад, ніводны чалец часовага ўраду не можа балатавацца на наступных выбарах, да? Каб гарантаваць, каб яны не пад сабе рабілі. Гэта. Ну, то бок тут можна прадумваць гэта зараз, як гэта рабіць, але гэта вельмі, што я падкрэслю, гэта вельмі важны, адказны працэс, які будзе і закранае зараз гэты працэс кожнага грамадзяніна Беларусі. І тое, што будзе зроблена потым, яно будзе закранаць кожнага грамадзяніна Беларусі. Таму я вельмі скептычна стаўлюся ў тым ліку да якіх канстытуцыйных камісіяў, якія там зараз працуюць, таму што это окей як экспертны працэс, але як працэс з'яўлення канстытуцыі, якая неабходна краіне, это зусім неадпаведны працэс, каб у нас была нармальная канстытуцыя, якая перажыве хаця б аднаго наступнага, хаця б аднаго, дайце хаця б наступнага аднога. Я сябе хацеў яшчэ дадаць, у мне ёсць адзіная загадка Лукашэнкі. Вось для мяне у сувязі з гэтай канстытуцыяй. Я цудоўна разумею, што Лукашенко, канешне, ўсе гэтыя змены робіць пад самога сябе. Я цудоўна разумею, што чаму ён гэта робіць, таму што каб захаваць рэальную ўладу за сабою, падстрахавацца на выпадак чаго, ён думае найперш пра самога сябе. Між тым мы ведаем, што прынамсі з 18-го года ён публічна пачаў гаварыць пра патрэбу у зменах у Канстытуцыі, у новай Канстытуцыі. З рознай актыўнасцю ён згадваў, то не згадваў. То бок даўно пачаў задумвацца, і ў мяне тут тады пытанне: слухай, а чаму ты, гэта не гэтае пытанне, не маё галоўнае пытанне да Лукашэнкі, але лагічна ёсць пытанне, чаму б табе ў 20-м годзе папросту не сысці пад гарантыі, сказаць, што сапраўды, все, народ не хоча, я перажываю, і давайце неяк вы дадзіце мне нейкія гаранты асабістай бяспекі, мне, маім блізкім, дадзіце трошкі грошай на бязбедную старасць, не будзеце сажаць у турму. Ну, гэтакі беларускі варыянт там ярузельска, скажем так, калі я нічога не блытаю, все-таки сярэдняя адукацыя. Чаму ён гэтага не зрабіў? Я магу таксама адказаць на гэтае пытанне, таму што ён абсалютна не верыць у тое, што такія дамоўленасці будуць выкананыя, таму што, окей, канешне, ён сам не выканае, з чаго раптам хтосьці будзе таксама іх выконваць, чалавек мерае па сабе. Наўрад ці ён думаў, што там Бабарыка альбо там Ціханоўскія, яны скажуць, окей, і так і будзе. Бо нават калі гэтыя стрымаюць слова ў адрозненне ад яго, прыйдуць іншыя, скажуць, а ёсць у нас закон. Ёсць там, напрыклад, закон аб люстрацыі, і ён трапляе, нягледзячы на вашай дамоўленасці. І Лукашенко, канешне, як такая хітрая палітычная жывёла, не давярае ніякім дамоўленасцям. Між тым, і вось тут маё галоўнае пытанне: а з чаго раптам Лукашенко давярае нейкае паперчанне от сваёй новай лукашэнкавай канстытуцыі? Ён страціць уладу, ён жа таксама, яна можа страціць аўтаматычна і ўсялякую сілу гэтая паперка, таму што все, што ён робіць, гэта нелегітымна, гэта можна аўтаматычна адкінуць і сказаць: не, дарагі, эта канстытуцыя не будзе так цябе абараняць. Не, Лукашенко не давярае ніякім паперчанам. Лукашенко давярае толькі наяўным механізмам улады і кантролю, якія ёсць у ягоных руках. Да? А Канстытуцыя, яна, она больш ці менш там адпавядае гэтым там фармальным рэчам. Ну, так анекдоце пра этого вот канстытуцыйную рэформу ў Казахстане. Што вот падарыў Назарбаев Такаеву машину.
там такая усадзіцца ў машыну і пытаецца: Нурсултан Абішевич, а дзе стырно? Ён кажа: так ты давай едь, толькі на педалі як бы нажимай, як бы так всё А нормально. стырно ў мяне. Так. Вось яму трэба як бы фактычнае стырно, якое есть. А гэтыя як бы фармальныя інстытуты, яны мусяць быць падагнаныя пад вот гэтую канструкцыю стырна. Але сам працэс трэба, ну, як бы забяспечыць, да, як бы даць магчымасць перабудаваць уладу так, каб гэта не было ўсё сканцэнтраванае на адным, на адной уладнай пазіцыі, а як бы мела магчымасць, ну, як бы размеркаваць гэтыя пазіцыі так, каб здзейсніць гэты як бы пераход. Альбо трэба, ну, вот думаць пра пераемніка, рыхтаваць пераемніка, а тут штосьці ў іх там не склейваецца з гэтым пераемнікам. Дарэчы, Сергенко, ён казаў, што там можа быць якраз вот там ці знятыя, ці змененыя вот это узроставыя цэнзы па пазіцыях. Магчыма, это якраз пра пераемніка, пра то, што Тады не ясна, навошта яны это всегалактическое народное собрание туды конституцыйным чынам піхаюць. Я не разумею. Гэта вельмі цікава. Ну, ему ж и так не до закону, он же может просто жить. Просто з под таких пятой у Путина, и як бы и все. Вычварэнскіх вот паліталагічных пачуццяў мне вельмі хочацца пабачыць тэкст Канстытуцыі, пачытаць, вот як вось там камбінуецца вось гэты пераход, што яны ўвогуле там будуць выкарыстоўваць, якія тэхнікі, каб з аднаго боку забяспечыць уладу ў руках Лукашэнкі, ну фактычную як бы наяўную там і гарантаваную там гэтым новым тэкстам, а з іншага боку вырашыць праблему, ну, вот, новага размеркавання паўнамоцтваў і транзіту. Ну тут яшчэ Расію можна там прыгадаць там з нейкімі іхнімі інтарэсамі ў гэтым працэсе, што яшчэ смешней сітуацыю. Адным словом, калі резюмаваць, то ну, цяжка і няўдзячна аналізаваць паводзіны вар'ята і маньяка. Між тым, калі гаворка пра Расію, якраз вось гэты момант хацеў закрануць, на гэтым тыдні таксама прагучала шмат дзе, вось гэтая прамоўленая скрозь сціснутыя зубы Пуціным, вось гэты заклік да ўладаў Беларусі з апазіцыяй вось да гэтага дыялогу. І я зацытую, калі ніхто не супраць. Так, мы ведаем, што сітуацыя ў Беларусі хоць і супакоілася ўнутры краіны, але тым не менш праблемы ёсць. Мы выдатна разумеем гэта і, вядома, заклікаем да дыялогу паміж уладамі і апазіцыяй. Тройчы можна ха-ха сказаць, таму што чалавек, які летась падганяў свае войскі і неафіцыйна частка сілавікоў расійскіх удзельнічала у здушэнні і пазнейшым катаванні беларусаў, ён зараз кажа пра нейкі дыялог. Далей, цытата: «Са свайго боку Расія, безумоўна, працягне лінію на ўмацаванне сувязяў, паглыбленне інтэграцыйных працэсаў з Беларусю». Не забыў дадаць Пуцін. В сувязі з гэтым была таксама рэакцыя ад штабу Святланы Ціхановскай. Она сказала, ніякіх перамоваў, пакуль, ну, прынамсі, там людзі ў турме сядзяць. Я сваю хацеў рэакцыю таксама сказаць, што ну, у гэтым закліку все добрыя заклікі, гэта, канешне, добра, але Пуцін у дадзенай сітуацыі робіць з сябе такога дзядзю, без якога аніяк. Вось у беларускай песочніцы два хлопцы пабіліся, і тут прыйшоў дзядзя, сказаў: ну-ка, пацісніце адзін аднаму руку, памірыцеся і хадземце са мной, я вам штосьці там цікавае пакажу. Вось Пуцін гэта вось у маім уяўленні вось такі дзядзя. І мне асабіста здаецца, па вялікім рахунку, палітолагі, палітыкі могуць не пагадзіцца, але мне, чалавеку з сярэдняй адукацыяй, здаецца, што пляваць, да чаго там заклікае Пуцін. Чалавек, якому веры абсалютна няма, які он там сігналы Лукашэнку дасылае, троліць яго, не троліць яго, што он там захаду дасылае, што это наша тэрыторыя уплыву і так далей, і мы разрулім, мы міратворцы. Мне здаецца, што нам з вами трэба не забываць, што мы, якраз беларускі народ, адзіныя сапраўдныя гаспадары на беларускай зямлі, і это мы будзем вырашаць, што і як рабіць. Што, праўда, адразу прыніжу свой пафас, бо не вельмі ведаю, калі мы пачнем гэта вырашаць. Андрэй, можа, у цябе ёсць нейкая рэакцыя вось на гэты заклік Пуціна да дыялогу Лукашэнкі з
Ну тут, справедливым бокам. конечно, калі там чужы дзядзя прапаноўвае цябе там цукерку, то там не трэба яе браць, там это выглядае Это можа і нейкі педафіл быць. Да, тут вот это асцярожна. Калі сур'ёзна, то, конечно, расійскі фактор ён вельмі важны у вот агульнай сітуацыі, якая складваецца і ў Беларусі вакол Беларусі ў міжнародных раскладах. І відавочна, што Расія магла заняць там розную пазіцыю па вырашэнні палітычнага крызісу ў Беларусі ў яе актыўнай фазе, і тады яны проста зрабілі стаўку на Лукашэнка. Было некалькі сцэнароў, там гаварылася. Ну вот там хутчэй за ўсё яны проста не чакалі, не разумелі сітуацыю Беларусі, яны як бы не верылі тое, што беларусы могуць так вот як бы выступіць як вот асобны суб'ект. Ну вот менавіта тое, пра што ты кажаш, гэта суб'ектнасць беларускага народу, яно вот вельмі ярка праяўлялася у 20-м годзе, і з гэтым немагчыма было не лічыцца, але Расія грае ў доўгатэрміновую гульню. То бок гэта такі паўзучы рэйдарскі захоп, як это Владзімір Мацкевіч называў, дзе яны гуляюць у доўгую. Як Кітай гуляе з Расіяй. От так, як Кітай гуляе з Расіяй не толькі як бы з Расіяй, але тут вот гэта стратэгія рэалізоўваецца, ім трэба і аслабленае беларускае грамадства, як бы і аслаблены Лукашенка з аднаго боку, і каб ні тое не магло супраціўляцца, ім паглынання, хай і матывацыя там розная у гэтых двух частак там канфлікту ўнутранага ў Беларусі. Але яшчэ адзін момант, які вельмі важны, што ў гэтым рэйдарскім захопу яны хочуць атрымаць гэты актыў, так бы мовіць, як не абцяжараны там і там пазыкамі і праблемамі, да, з аднаго боку, а з іншага боку, каб гэты працэс выглядаў як мага больш прыстойным у вачах міжнароднай супольнасці, каб за гэта не выклікала санкцыі, непрызнанне і новае абвастрэнне канфлікту з захадам, які Расіі там зараз не патрэбны, там новы Донбас ім не патрэбны. Вось. І тут ім трэба вырашыць вось некалькі пытанняў, адно з якіх гэта вяртанне легітымнасці камусьці, хто б здаў беларускую незалежнасць. Ну, каб это было чыста падпісаная папера. Ну, бо зараз, ну, там яны штосьці там падпісалі, немаведама што да сённяшняга часу, але это, ну, такое. Нездарма на той паперцы саюзных этих программаў стаіць толькі подпіс Лукашэнкі за мною. Ну, вот там, ну, вот... Нездарма нагаворываўся, што адказнасць на ўсіх. Таму, калі Пуцін кажа, што давайце вы там дамоўцеся, то для яго важна супакаенне ў Беларусі і легітымнасць таго, хто пойдзе вот далей таму інтэграцыю, за цукеркай, якую ён там прапаноўвае. І вось гэта, як бы, ўрэшце рэшт небяспечна, таму што вось гэты дыялог паміж там беларускім грамадствам і Лукашенко, які мадыруе Расія, будзе вырашаць праблему Расіі перш за ўсё, а не ўнутранага канфлікту ў Беларусі. І ён будзе вырашацца ў мэтах і інтарэсах Расіі і паглынання Беларусі, а не як бы дзеля задавальнення нейкіх інтарэсаў самой Беларусі. Ну, тут можна як бы зноўку той жа тымі ж вобразамі сказаць, это калі дзядзя педафіл спрабуе там у песочніцы мадыраваць, вот, каб хлопчыкі памірыліся і клікаць з сабой, альбо воўк які-небудзь паміж авечкамі там спрабуе іх мірыць, а потым да сябе. Мадэрацыя воўкам, да, канфлікт у авечым статку. Ну, нешта такое. Калі не супраць, бо часу у нас зусім малавата, былі яшчэ тэмы, вельмі караценька, ну, все-таки хацелася закрануць, таму што гаспадарства такая ініцыятыва, якая ў мяне выклікае асабіста раздражнёны смех. Валер Цэпкала заклік... Я зараз скажу. Это класс. Зацэніце. Валер Цэпкала, можете загугліць, хто гэта, заклікаў стварыць Савет народнага даверу. Это прэтэндэнт у кандыдаты на прэзідэнта, не кандыдат, а адзін з прэтэндэнтаў, які не быў зарэгістраваны, у якога раней быў штаб, але наколькі я разумею, зараз Валер Цэпкала прадстаўляе толькі сябе і сваю жонку, магчыма, яна сама сябе прадстаўляе.
Не вельмі таксама ведаю, што там за структура такая міфічная, і не вельмі разумею, чаму ўвогуле прыслухоўваюцца і слухаюцца і запрашаюць да сябе ў найвышэйшыя колы, але, магчыма, там у палітыкаў нейкія свае меркаванні. Дык вось, Цапкала заклікаў стварыць Савет народнага даверу, гэта такі орган, які мусіць стаць прататыпам будучага парламента, прадстаўляць беларускі народ, сфармаваць пераходны ўрад. Вось, а ты кажаш, хто нам легітымнасць, каму даць расійскую цукерку, каб пайшоў туды ў гэтае стойло. Дык вось, у гэты савет мусяць увайсці кандыдаты на прэзідэнта з 94-го года, вельмі хутенька. Гэта Шушкевіч, Пазняк, Чыгір, Ганчарак, Меленкевіч, Казулін, Кастусёў, Рымашэўскі, Статкевіч, Міхалевіч, Саннікаў, Някляю, Цярэшчанка, Уска, Радкевіч, Бабарыка, Ціхановская, Дзмітрыеў, Чырачень. І вось гэты раздражнёны смех выклікаецца ў мяне цэлым шэрагам. Вось адразу вось гэтых рэакцыя вось на гэтую прапанову. Па-першае, частка гэтага апрыёры недзеяздольнага стварэння сёння сядзіць у турме. Сэнс хворага Кастусёва упісваць альбо упісваць, хто там зараз яшчэ у турме, Бабарыка таксама, як бы сэнс іх кудысьці ўпісваць, што яны будуць у гэтым даверы, акрамя у гэтым савеце народнага даверу, акрамя як там мёртвыя головы значыцца. Далей, той жа Някляев назваў Дзмітрыева, публічна памятаем, агентам КДБ. Пазняк назваў усіх пералічаных агентамі КДБ. Які можа быць народны давер у савеце, дзе людзі самыя не давяраюць адзін адному, які сэнс увогуле ў гэтай арганізацыі. Вось маё асабістае меркаванне, зараз, Андрэй, я ў цябе спытаю тваё, дзеля чаго гэта ўсё створана. У мяне асабістае меркаванне, што Валер Цапкала папросту нарадзіў чарговую ініцыятыву, чарговы там медыйны пук, які не дазваляе забыць яго цалкам і не паўтараць вось пытанне Андрэя, а хто гэта такі. Памятаем, напрыклад, ён збіраў там 11 мільёнаў даляраў на арышт Лукашэнкі ці штосьці, што з гэтым зараз. Хаця вот таксама гаварылі пра гэта. Зараз вось Савет народнага даверу. І мне здаецца, гэта адзіная мэта ўвогуле гэтай агучнай ініцыятывы. Тваё стаўленне да гэта. Ну, у мяне тут вельмі простыя такія адносіны, што зараз там Валер Цапкала гэта чыста медыйны феномен. То бок так ён быў там кандыдатам падчас кандыдаты. Кандыдатам у кандыдаты. Там Вераніка Цапкала удзельнічала ў цудоўным трыа і з'ехала, заклікала разам з усімі абараняць вынікі выбараў і з'ехала да выбараў з Беларусі, як памятаем эту сітуацыю. І пасля гэтага ў палітычным сэнсе яны для мяне зніклі як суб'екты проста. Ну і больш фактычна не праяўляліся нічым сутнасным у палітычным полі, але медыі захоўвалі да іх увагу. І вось тое, што мы зараз робім, даволі такая дзіўная рэч, таму што мы абмяркоўваем нішто, надаючы увагу нічаму, насамрэч. І каб гэтаму не надавалі увагу, то, можа быць, гэта ўплывала на больш рацыянальныя паводзіны самога Валерыя Цапкала і каманды, якая, можа, якая-небудзь у яго ёсць, каб яны неяк шукалі больш адэкватныя палітычныя сітуацыі і сэнсу палітыкі ў Беларусі дзеянні, каб патрапіць пад фокус медыйнай увагі. А зараз трэба чалавеку шчоўкнуць пальцамі любую бздуру, там пачынаюць абмяркоўваць. Між іншым, тое самае адбывалася і з гаспадара Шпіца, урадам Пазняка, ці там, як гэта называлася, там сакратарыятам. Это тое самае, это абсалютна нерэлевантная ні да чаго прапанова, якая набыла значэнне толькі таму, што медыям чамусьці цікава было пра гэта пісаць. Гэта медыйны пук. Так, так і я... Я тебе скажу, чаму я гэты пук пусціў у наш эфір. Адзінае, з-за чого пусціў, а не папросту пасмяяліся дзе-небудзь на кухні з гэтага.
Таму што мне здаецца, ну, яшчэ ўлічваючы гісторыю папярэдніх шматлікіх заяваў, таксама гэтых вельмі дзіўных то коаліцый, то пературбацый гэтых коаліцый, дзе ўсплывае Валер Цапкала, як бы ёсць цэлая катэгорыя людзей медыйных якраз, якія сваімі заявамі яны могуць адрознівацца адзін ад аднаго, часам публічна сварыцца, потым дзесьці зноўку ўсплываць разам, але яны займаюцца адным. Яны займаюцца размываннем адзінства дэмакратычных сілаў і ў прыватнасці размываннем легітымнасці штабу Ціханаўскай, каманды Ціханаўскай, як адзінай, у каго хоць там нейкі элемент легітымнасці ёсць. І мне здаецца, што вось гэты медыйны пук, ён абсалютна лягае ў гэтую логіку. А раптам выстреліць, а давайце яшчэ адну структуру, якая будзе дурыць галаву і беларусам, і заходнікам, которые скажуць: слухайце, дык каго нам з вас слухацца? Што вы робіце, гармідар, і хто вы ўсе? Ну, пасля стварэння народнага антыкрызіснага ўраду, як бы ватушкам, кожны наступны ўрад выклікаў у мяне толькі смех. Вось, таму што, ну, это ўжо, ну, анекдот. Это просто чарговы анекдот на тую ж самую тэму. Да? Калі ўсё ж такі там нау ватушкі больш-менш састаяўся, скажем так. Потому что конкретные деньги, которыми они все-таки занимаются. Належнае, што хоць там ёсць, ну, вось гэтыя моманты напружвання і таго, што ватушка як бы часам як гэта экзальтавана дастаткова выступае, як бы, і вот вядзе такую спрэчную з майго пункту гледжання медыйную палітыку, там, і робіць заклікі, якія часам вельмі супярэчаць таму, што робіць сама Ціханаўская. І таму што абяцаюць, ну, прынамсі утрымліваецца, ну, у арбіце агульнасці, да, дэкларавання гэтай агульнасці, і там, ну, вот хоць няма, ну, вот спробаў радыкальна, як бы, размежавацца з, як бы, самой Ціханаўскай, бо ёсць разуменне, што гэта ўсё ж такі як бы вельмі важна захаванне адзінства тых сілах, якія з'явіліся ў там у 20-м годзе, як бы, і там супольны дзень. І зноў такі падкрэслюю рэферэндум, супольная іх заява і тое, што яны згадзіліся на адной кампаніі, это вельмі важна, таму што для значнай колькасці беларусаў проста самое гэтае адзінства з'яўляецца падставай для таго, каб зрабіць нейкае палітычнае дзеянне. То бок яны не паслухаліся нікога, а яны могуць паслухацца толькі ўсіх разам. Да? І вось вот тут як бы мы маем. А вось такія ініцыятывы, ну это просто, ну, смех і ўсё. Калі мне мае блізкія знаёмыя пішуць альбо тэлефануюць з Беларусі, кажуць: слухай, может, ты патлумачыш, что там адбываецца, яны паміж сабой там сваряцца, там, як вы паміж сабой дамовіцца не можете. Что вы нам можете сказать? Ну, вось такое абсолютно. Гэта размыванне вось гэтай легітымнасці, даверу народнага і так далей. Абсолютна шкодная з'ява. Але гэта такія з'явы трэба рабіць перыферыйнымі ўсё ж такі. Ну, вот, трэба да іх правільна нейка адносіцца, нейкая там, як там мой калега казаў, трэба медыягігіену выпрацоўваць там, і не звяртаць на ўвагі на вот такія сапсаваныя як бы там рэчы. І там, ну, шмат жа ж такога вот, ну, паўсюль. Вот блогеры, там, кшталт, вот Вольга Карач вот спекулюе на тых самых як бы рэчах вельмі моцна, мае даволі вялікую папулярнасць там. То есть Мартынова, там, вот якая-небудзь, вот это тое самае. Чым яны адрозніваюцца ад Цапкала, я, ў прынцыпе, там, не разумею. Ты не разумееш, а яны у адных кааліцыях і сустракаюцца. Адзінае, што ёсць, это можа нейкая ностальгія самой Святланы Ціханаўскай, якая, як бы, просто добра ставіцца да, там, Веронікі Цапкала і лічыць, што вот это было, ну, там, зорны час. Не ведаю, альбо, можа быць, папросту мудрая пазіцыя не помножать публичные сварки, которые дзейнічаюць выключно со знаком минус. И давай уже тогда, хай это, мы назовем это другі анекдот. У нашей с тобой сегодня размове, у нас два сегодня анекдоты, нагадаю, было про Назарбаева и про Цапкалу. И тогда апошня, литерально, по сказу, магчыма, потому что тема суперглобальная, а часу у нас уже, як бы, и не засталося.
Это пытанне все-таки крызісу з мігрантамі, пра яго вы шмат кожны дзень атрымліваецца інфармацыі. Я прызнаюся адразу, не ўсю інфармацыю атрымліваецца адсачыць, галава пухне ад гэтага, а тут яшчэ вось анекдотамі займацца. І все-таки ці можна хаця б адну-дзве нейкія высновы зрабіць на сённяшні дзень крызіс, который як бы яшчэ не скончыўся відавочна, ці ён чагосьці нас навучыў? Ну, я думаю, что навучыць нас чамусьці можа толькі рэфлексія і ну, як бы разбіральніцтва з гэтай самой сітуацыяй, якая ёсць. І кожнага ён тут рознаму хіба як бы навучыць, але гэта вельмі важная для Беларусі сітуацыя, і не толькі для Беларусі, для рэгіянальнай бяспекі. Я вот як толькі пачаліся гэтыя сутыкненні на мяжы, і нават раней, калі гэты крызіс там пачаў набіраць абароты, а зноў-такі заўважым, што гэта з вясны, гэта ці не там красавік, сакавік, калі пачаліся першыя праявы гэтага крызісу там, да, і дзесьці у той же час там вясной, как бы ці не раней Маккей сказаў, што а мы не будзем это вот нелегальную вашу эміграцыю стрымліваць там, да. А потым ужо у траўні, у пачатку траўня памежнікі літоўскія казалі пра у разы падвышэння колькасці нелегальнага перасячэння граніцы. То бок крызіс пачынаўся, ну, как бы тады і разгортваўся ўвесь гэты час. Вот небяспечнасць тут ёсць яшчэ і ў тым, што гэта напружанне, якое ствараецца як бы на мяжы так бы мовіць, краінаў былога Савецкага Саюза і прасторы ўплыву Расіі, бо гэта сутыкненне, якое не толькі на мяжы там Польшчы і Беларусі адбываецца, а на мяжы, скажем так, Еўрапейскага Саюза і Еўразійскага как бы эканамічнага саюза, дзе ОДКБ як бы і НАТО, да. І вось гэта, ну, у рэгіянальным сэнсе небяспечная штука, да, тому што усялякія такія напружанні яны маюць рызыку перайсці ў фармат гарачага канфлікту. У Польшчы, дарэчы, ідуць зараз вучэнні НАТО, зусім недавно, памятаем, дэсантнікі расійскія. Калі з двух бакоў вы маеце ўзброеных людзей, якія ўмеюць забіваць адзін аднаго, то как бы літаральна адной пастрычкі дастаткова, каб хаця ну не маштабная вайна, бо ніхто не зацікаўлены ў прынцыпе у пачатку вайны, але там абмежаваны нейкі памежны канфлікт мог бы пачацца, да. І таму вот я вот просто маю вось гэтую перасцярогу. Гэта першае. Па-другое, канешне, гэты крызіс не скончыўся і будзе працягвацца бясконца. Пакуль ёсць Лукашенко. Пакуль ёсць Лукашенко. Бо пазней все-таки ёсць шанец, хаця б тэарэтычны. Але Лукашенко атрымаў як бы у рукі зброю шантажу Еўрапейскага звязу, якая працуе. І адмаўляцца ад як бы працоўнай як бы зброі ў сваіх руках, бо ён бачыць гэта як зброю, бачыць сябе ў такім ахвярным канфлікце з Еўрапейскім Саюзам, Захадам як бы ў цэлым, які нібыта хацеў тут вот яго скавырнуць і увёў злачынныя санкцыі, а ён гэтым адказвае на як бы іхнія дзеянні. І ён будзе, канешне, гэтым карыстацца. Калі ён можа зрабіць балюча, як бы на гэта адклікаюцца, калі пачынаюць як бы з ім весці пра гэта размовы, то ён як мінімум дасягае вось гэтай адной са сваіх мэтаў, якая тычыцца ў дэ-факта прызнанні ягоным кіраўніком Беларусі. Хай дэ-юрэ Еўразвяз адмаўляецца гэта зрабіць і падкрэслівае гэта, і Лукашенко гэта, канешне, як бы не падабаецца, але дэ-факта вядзенне як бы размову з ім умацоўвае нават з Херам. Так, нават да, пры такім завароце, да. Бо яго раздражнялі ўсе. Вот навошта яны выгналі французскага амбасадара, да.
Это ж просто, ну, французский амбассадор, ну, так навмысно просто этой грамоты не вручал Ну, Лукашенко. Лукашенко там, психанул. да, Всё. и они просто, ну, от гад, там, да, ну вон тады, там, да, вот настолько, у принципе, непокоить, что с Францией, ну, як бы, одной из наиважнейших краінаў Еўрапейскага Саюза, якая, ну, да халеры чаго добрага там для Беларусі зрабіла, і в прынцыпе стасункі былі, ну, як бы нармальныя, як бы яны выганяюць як бы амбасадара просто таму, што ён нейкія паперкі там як бы не ўручым, прычым што заставаўся, працаваў, адносіны як бы падтрымліваліся. Психануў чалавек, якому не да законаў, аднак да паперак Ну, а тут атрымліваецца. яму тэлефануюць, да? А тут як бы Оланд тэлефануе Пуціну па беларускім пытанні. Ну вот, канешне, у іх там, ну, это зашкальвае зараз такое, ну там мы там перамаглі. Ну, не до конца, але прынамсі працуе. Троху Польша іх асадзіла, калі сказала, што ад заўтра, ад 21 числа закрые чыгунку на Кузніцы, і памежны камітэт адразу сказаў, што у нас нормально все, и мы тут и смети прибираем, и лагеря нема, и мы тут их на склад отправили. Але сёння вот мы читаем навіны, што было некалькі спробаў, они змянілі тактыку, ўжо меншымі групамі і шмат дзе адначасова. Ну, не адмовіліся. І ў гэтым сэнсе што тады палякі як бы яны павядуцца на эту маніпуляцыю з лагерам, ці ўсё ж такі спыняць, да? Таму што мне падаецца, што тут памылка ў тым, што як бы яны вот пытанне ж не ў лагеры. Пытанне як бы у шантажы і вот паддаванне так як бы на гэты шантаж, да? І пакуль гэта, ну, пакуль гэта хаця б часткова для Лукашэнкі працуе, ну, гэта будзе працягваць. А Польша, ну, калі вот да Польшы, яна часам вядзе сябе як, ну, вот як у паводзінах з хуліганам, да? Я сейчас как дам больно, там, да? Вот не трэба з хуліганам як бы, ну, пужаць яго, да? Ты дай! Ну, можаш, дай, як бы гэта яго спыніць. Вот што можа Лукашэнку спыніць, гэта толькі фактычныя страты як бы і дзеянні, бо пакуль гэта разворачваецца ў такой як бы маральна-медыйнай там плашчыні, як бы то у Лукашэнкі рэсурсу шмат, ён не абмежаваны ніякімі маральнымі тармазамі, ён гэтых мігрантаў можа як бы забіць. Ну, і вот это, я не ведаю, пра што ён там з Меркель размаўлялі, кшталту, ну, як бы, ну, 2000 прапусціце, як бы, а астатніх 5, як бы, якія застаюцца ў Беларусі, ну, як бы, ну, а гэтых мы можам расстраляць, если хотите. Я цябе тады, і мы як бы завершым на гэтым, я цябе толькі дадам, вось як бы ў самым пачатку ты важную рэч заўважыў, што ад вясны, прынамсі, гэты крызіс цягнецца, хаця гэты сродак шантажу захаду Лукашенко выкарыстоўвае перыядычна і пачаў нашмат раней, пра што мы ведаем вось з расследавання Байпол пра аперацыю «Шлюз», дзе таксама, калі трэба штосьці праціснуць на захадзе, нейкае палітычнае рашэнне, пачыналі эскалацыю з гэтых мігрантаў, прарыву праз мяжу, потым, калі дамаўляліся на такім неафіцыйным узроўні, то як бы все зноў суцішвалі і так далей. Лукашенко карыстаўся і раней, таксама, дарэчы, як і рэпрэсаваў беларускі народ, а найперш палітычных апанентаў і раней, а ў 2020 годзе гэта стала масава, таксама як у 2021 з мігрантамі гэта стала масава, вось гэта бадай самае вялікае адрозненне. То бок тактыка заплюшчвання вачэй не працуе. Што неякая там патрошачкі гэта не працуе. І хваробу, я зноку скажу банальныя рэчы, але ад гэта яны не робяцца няслушнымі. Хваробу лепей папярэдзіць, чым пасля спрабаваць яе вылікаваць. Вось, і ў выпадку з Лукашэнкам гэта запушчаная абсалютна хвароба, пачынаючы ад вайны з беларускім народам і вось сканчваючы гэтым мігранцкім крызісам. Калі ёсць штосьці дадаць, дадавай, калі не. Падкрэслю, што, ну, што гэта ўсё ж такі як бы, ну, не еўрапейцаў асноўная праблема, да?
Конечно, Лукашенко не. основная праблема як бы Беларусі, нам яе вырашаць, да? З іншага боку, вось чаго заўсёды не хапае як бы у адносінах з як бы захадам, і гэта тое, што як бы сам Еўрапейскі Саюз не надта як бы разумее доўгатэрмінова як бы навошта Беларусі, у якім статусе гэта Беларусь можа быць. Так не так адносна недавно там Джон Болтон, які там прыязджаў у Беларусі, быў саветнікам Трампа там па пытаннях бяспекі. Ён так вот на старонках там амерыканскіх газетаў там заявляў, што няма як бы стратэгіі адносна да Беларусі, бо Захад не ведае, як бы што рабіць. Як бы окей, вось гэта іх праблема, да? Што за 20 большым за 20 гадоў існавання незалежнай Беларусі не з'явілася ніякай стратэгіі разумення таго, што запущена хвароба. Гэта іх хвароба, да? Калі Лукашенко наша хвароба, то вот як бы адсутнасць стратэгіі разумення там што рабіць там з Беларусю, это іх як бы праблема. І часам мы не можам дзейнічаць у пэўным сэнсе разам, тому што гэтыя стратэгіі мяняюцца, да? То там уцягванне ў супрацоўніцтва, то як бы спробы там санкцыянавання аддалення. Цёплы чалавек, то троху схаладнеў. Да, і вот тут вот это такое хістанне, яно Лукашенку дазваляе пераігрываць Захаду у такога кшталту канфліктах, які ён генеруе, бо ён разглядае міграцыйны крызіс як ясны працяг палітычнага канфлікту, а Еўропа можа як бы пачаць разглядаць гэтага ізалявана, але для яго гэта не ізалявана. Таму ён выйграе, нават, скажем так, вырашыўшы там гэты крызіс, ён як бы атрымае свае як бы палітычныя як бы прэферэнцыі. І тут вельмі трэба ясна як бы вытрымліваць такую стратэгію, скажем, стратэгічнага і цярплівасці ў адносна як бы да этой сітуацыі. Але нейкую такую канкрэтную? Канкрэтную лінію, прынамсі вот тую, якую абралі, і пакуль што яна там трымаецца з нелегітымнасцю, адказам на рэпрэсію ў Беларусі, патрабаваннем вызвалення палітычных як бы вязняў як неабходную умову змянення санкцыйнага рэжыму. Калі ўжо ўзялі гэты тон, то яго трэба трымаць, да? Незалежна ад таго, правакуе Лукашенко міграцыйны крызіс ці не правакуе міграцыйны крызіс на Беларусь. А ён будзе гэта рабіць, і тут як бы будзе складана, да? І гэтую сітуацыю як бы трэба будзе вытрываць, каб у стратэгічным сэнсе перамагчы. Іншая справа, што можна, канешне, і доўга цягнуць і патрабаваць вызваліць палітвязняў. Некаторыя палітвязні пачалі ўжо выходзіць, адседзеўшы цалкам свае тэрміны. Табе дзякуй вялікі за вось такое, адразу бачна, чалавек з вышэйшай адукацыяй, што дадаў увагі, аднак все-таки не пераканаў мяне ў тым, што не працуе моя метафора з этой хваробай. Лукашенко для мяне асабіста гэта такі запушчаны, далёка запушчаны абсцэс, які час ад часу прарывае гноем, і, канешне, лепей да такого не дапускаць спадарства. І скончым все-таки на сёння нашу размову. Адзіна, калі вось так сканчаем на хваробах, то я хацеў бы все-таки вас заклікаць, памятаць, што ў Беларусі, як і па ўсім свеце, але ў Беларусі, мы ж пра Беларусь гаворым, вельмі актуальная гэта праблема каранавіруса, COVID-19. Людзі па-ранейшаму вельмі цяжка і масава хварэюць, таму, калі ласка, беражыце сябе, захоўвайце сацыяльную дыстанцыю, мыйце рукі з мылам, дэзінфікуйце, праветрывайце памяшканні, насіце маскі. Гэта ўсё вельмі важна, таму што нам усім трэба перажыць гэтыя цяжкія часы, і каб нас хоць троху засталося на пажыць нармальна. Я вельмі спадзяюся, што гэты час будзе. На гэтым у нас усё. Андрэй Ягораў, палітолог, спадарства ўсе спасылкі ў нас у апісанні. Я Валера Руселік, блогер, журналіст. Не забывайце подписываться на Сэнс, ставіць падабайкі, пісаць свае каментары, абавязкова дзяліцеся са сваімі сябрамі і не сябрамі. Будзем абмяркоўваць і напаўняць нашае жыццё сэнсам. Всё.